Да новых магчымасцяў рэспубліканскія спаборніцтвы па водных відах спорту Special Olympics сабралі ў Віцебску 10 каманд і індывідуальных плыўцоў з усёй Беларусі. Турнір арганізаваны пры падтрымцы прэзідэнцкага спартыўнага клуба. Сярод удзельнікаў выхаванцы спецыяльных школ-інтэрнатаў і пансіянатаў для асоб з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Яны дэманструюць свае ўменні і навыкі на вадзе. Рознымі стылямі пераадольваюць дыстанцыі 25 і 50 метров. Плавание мне очень сильно нравится. Я всегда приезжаю на эти соревнования. Но наша команда приехала с хорошим составом, самые крепкие. Все друг друга поддерживаем. Я проплыл 25 метров, второй раз 50 метров туда и обратно. И третья эстафета. Ходил, каждый раз тренировался. Вечерами после учебы. Мы приехали из города Орши, принимаем соревнования по плаванию не первый год и всегда даем хорошие результаты. У нас в тройку входят практически все дети, которых мы привозим. Они каждый год ждут, тренируемся как можем, стараемся и, естественно, приезжаем, и, естественно, масса эмоций. Особенность всех соревнований Special Olympics – это принцип дивизионирования. Это квалификационные игры, на которых мы определяем уровень спортивного мастерства наших участников для того, чтобы объединить их в группы по способностям. И в этом и есть специфика наших соревнований. Беларускі камітэт Special Olympics праводзіць маштабную работу па сацыяльнай рэабілітацыі і інтэграцыі ў грамадства дзяцей з асаблівасцямі. Асноўная задача арганізацыі – стварэнне умоў для заняткаў спортам дзяцей з інваліднасцю.